Адшукаліся брудныя сакрэты былога беларускага міністра. У канцы 90-х, пачатку 2000-х Уладзімір Навумаў быў адным з важнейшых персанажаў у атачэнні Лукашэнкі. Беларускія апазіцыйныя колы і па сёння лічаць, што ён меў дачыненне да знішчэння галоўных супернікаў Лукашэнкі і расчышчаў шлях апошняму да новага прэзідэнцкага тэрміну. Спачатку Навумаў быў кіраўніком службы бяспекі Лукашэнкі, а пасля 9 гадоў займаў крэсла міністра ўнутраных спраў. Пасля адстаўкі ён перабраўся ў Расію, дзе працаваў у дзяржаўнай карпорацыі Растэхналогіі. Потым у адной з камерцыйных фірмаў ён забяспечваў бяспеку дастаўкі тавараў у Паўднёвую Амерыку. Але, мабыць, змяненне геапалітычнай сітуацыі выклікала ў экс-міністра цікавасць да ўласнага бізнесу. Як высветліла каманда Buy Insight з лістапада 23 года, Навумаў стаў уладальнікам 75% долей у зарэгістраванай у Маскве кампаніі Зорка Фуд. Гэтая фірма гандлюе мясам, збожжам і кармамі, а асноўную дзейнасць вядзе ў так званай ДНР і